Тым часам маці збітага амапам хлопца трэба пакаяцца, бо ён пайшоў не тым шляхам. Гэта словы духоўніка свята-елізавецінскага манастыра ў навінках пратэерэя Андрэя Лемяшонка. Верніцы, якая пашкадавала маці скалечанага сілавікамі хлопца, ён адказаў, што шкадаваць трэба амап, а ўладу зрынаць гэта не па-хрысціянску. Давайте паглядзім урывак з гэтага відэа. Если бы не ОМОН, так что бы здесь было сейчас в стране? Вы вообще соображаете вообще? Ну при чем тут, что им кается? Вы пожалели бы этих людей тоже, потому что... Я не жалею, конечно. Я не за тех, не против тех. Я вообще просто за то, что... А за кого ты? Вы все покаялись и каждый... Слушай, иди ты... Я просто вспомнила, как помните, вы рассказывали на одной исповеди, что женщина, которая могла простить убийцу... Так убийца сына, понимаете? Да. Так я просто... А вам не жалко ОМОН вообще? Не жалко, конечно. Не жалко, что вот так уже 3 месяца и уже... Что надо, понимаете, это я просто говорил с одним... Мне жалко, я с понимаете, этим согласна, я даже сразу сказала, вот... что это мученики. ОМОН это мученики, которые защищают нашу страну. Просто я к тому, что люди приходят, и они тоже делятся своей болью. Ну так надо людям тоже говорить, понимаете, что ответственность есть. Конечно. 21 год сына. Ну, учиться, наверное, надо, вообще-то. Наверное, надо учиться в таком возрасте. Свобода только в горнем Иерусалиме. Понимаете? В горнем Иерусалиме, вот там свобода. Почему эта свобода там возможна? Потому что мы все с Богом. Все в Боге. Вот это есть свобода. А в мир возле лежащим, какая здесь будет, какая власть здесь будет справедливая? Ну вы что? Вы откуда свалились? Коммунисты, советская Россия, разрушала храмы, убивала священников, оскверняли святыни. А что патриарх Тихон сказал? Вы знаете, что он сказал? Что надо молиться за власть. И мы не против власти. Хотя у него было сказать это, потому что тысячи людей убивали физически. Но это церковь. И церковь никогда не революционеры. Никогда. Не потому, что там нравится Лукашенко, или нравится там другой человек, или третий. Причем тут эти люди? Это принцип церкви. Аднак такое меркаванне, на шчасце, падзяляе не кожны святар, і, як аказалася, увогуле не падзяляе царква агулам. У звароце хрысціянаў Расіі і іншых краінаў да хрысціянаў зямлі беларускай бачым зусім іншыя акцэнты. Звяртаемся да вас са словамі салідарнасці, падтрымкі і суцяшэння. Даваць прававую ацэнку падзеям, якія адбываюцца ў грамадстве, справа юрыстаў, а не царкоўнай супольнасці. Тым не менш, згодна з асновамі сацыяльнай канцэпцыі РПЦ, яна не можа быць ізаляваная ад удзелу ў рашэнні сацыяльна значных задач і не можа быць пазбаўленая права даваць ацэнку дзеянням уладаў. У першую чаргу, маральную ацэнку. Таксама учора каталіцкія біскупы Беларусі выказаліся ў сувязі з паглыбленнем грамадска-палітычнага крызісу. А яшчэ раней арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевіч прамовіў пра небяспеку грамадзянскай вайны ў нашай краіне. Спадарства, ўжо зараз хацеў бы запрасіць у наш эфір праваслаўнага святара, айца Александра Шарамко, а таксама прэс-сакратара канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі ксяндза Юрыя Санько. Добрый вечар вам. Добрый вечер. Айцец Александр, вось першае пытанне. Пачулі мы, што гаварыў пратэерэй Лемяшонак, аднак ведаем, што ўсё ж такі гэта ж пазіцыя не ўсіх святароў. Памятаем і гомельскага айца Уладзіміра Драбышэўскага, які адсядзеў арышт за тое, што выйшаў з таблічкай «Спыніце гвалт». Памятаем нават заяву епіскапа ў горадні Артемія, які не толькі асуджаў фальсіфікацыю выбараў, але нават казаў, што людзі пераўтварыліся ў звяроў, якія вось уздымаюць руку на сваіх братоў. Вось усё ж такі, аднак з'яўляюцца адкрыта і так абсалютна з'яўляюцца гэтыя заявы, як у айца Лемяшонка. Вы што можна яму адказаць? Ну, что я можно сказать? У церкви разные же люди. И тут тяжко сказать, кто менавіта може казать от ім'я церкви. Тут просто кожен каже о свого сумлення християнского, як він це розуміє. І бачно по чоловіку, що він собою виявляє. Ось ми бачимо і все, і у цьому плані він, хто він такий. Це просто такі святари є, як і звичайні люди, самих різних поглядів. І накольки він християнин, це вже
пытанне. Ось. І думаю, што ад імя царквы ён не мае права казаць. Отец Александр, сёння таксама стала вядома, што вось прэс-сакратар праваслаўнай царквы Беларусі Сергей Лепін хоча сысці з гэтай пасады, напісаў заяву па ўласным жаданні. Не так даўно ён крытыкаваў разгром мемарыяла Рамана Бандарэнкі. Вось, а цяпер ён сыходзіць. Ці выглядае гэта так, што ўсё ж такі БПЦ стараецца ухіліцца ад каментавання такіх важных палітычных справаў, стараецца не канфрантаваць з уладай? Я думаю, что они не ухиляются не от того, как не комментовать, а наоборот, комментовать у напрамку таким у прорежимном складе. Как это было, подтримка была бачна менавіта режимом, что они стараются и працуют на их. Я только так это бачу. И тут, ведаете, тут есть большая проблема в том, что зараз і гэта шмат хто гэта кажа сярод святароў, што зараз адбываецца падзел у царкве на людзей, якія святароў звычайных і такіх якія і людзі звычайныя, і кіраўніцтва царквы, якое нават не ведае звычайнага жыцця, не кантактуе фактычна з людзьмі, не бачыць рэальнасці ніякай. Яно кантактуе з уладай, галоўнае, каб была ўлада. З уладай было такое сяброўства, і там нейкія спонсары, вось і ўсё. Спонсары, ўлада, кіраўніцтва. Гэта адзіны такі полюс, і іншы полюс, гэта царква з святарамі і з людзьмі. І гэта падзел разыходзіцца ўсё больш. Вось у падтрымку Лепіна, за Сергія Лепіна выступила каля 70 святароў. Гэта яны перад митрополитом, гэта не публічнае такое было выступленне, але 70 чалавек выступила у яго падтрымку і заявила такую ж пазіцыю, нават большую яшчэ, засуджэння усякіх гэтых насилия, беззакония и так далее. Ранее это было немагчыма. Ранее было, усе такие боялись, конечно, сказать супраць кіраўніцтва. Зараз не боятся. Зараз стало больше такие смелые стали, нават святары, якія вельмі такие залежаць ад кіраўніцтва царквы, якое можа з імі рабіць усё, што заўгодна. Але ўсё ж таки гэта правда царкоўная, яна выходзіць наверх, і вось нават я гляжу на царкву з большим оптимизмом. Так здаецца такой парадокс, што выглядае царква не вельмі добра, так поверху, калі мы глядзім там на митрополита і так далей. А вось калі паглядзім у саму сутнасць, як сама царква, якую мы не бачым, якую бачна толькі калі чалавек там сам кантактуе з веруючымі людзьмі, то бачна, што у царкве ёсць нейкія нават пазітыўныя падставы для аптымізму. Ксёндз Юрый, вось напярэдадні біскупы Беларусі супольна, уся канферэнцыя біскупаў выступіла з заявай наконт сітуацыі ў нашай краіне. Хацеў бы зачытаць вось такую цытату. «Далучаемся да звароту папы Францішка, скіраванага ім пасля малітвы Анёл Панскі 13 верасня да дзяржаўных уладаў. У ім пантыфік заклікаў прыслухацца да голасу суграмадзянаў і пайсці насустрач іх законным імкненням, забяспечваючы поўную павагу да правоў чалавека і грамадзянскай свабоды». Вельмі такі выразны голас каталіцкай іерархіі ў нашай краіне. Ведаем, што арцыбіскуп Тадэвуш Кандрусевіч ужо 3-й месяц не можа вярнуцца на радзіму, а яго намесніка, біскупа Юрыя Касабуцкага, выклікалі ў генеральную пракуратуру, і нават вось цяпер біскуп напісаў, што пагражаюць яму, верагодна, крымінальнай справай. Ці можаце вы нам распавесці больш падрабязна? Сапраўды, вельмі важны ліст, зараз пасланне, зварот ад біскупаў мы атрымалі. Гэта вельмі важны зварот не толькі для нас, як для святароў, але таксама для кожнага верніка, для кожнага чалавека, які сёння апынуўся у гэтай сітуацыі, у гэтай складанай сітуацыі, якой апынулася Беларусь. Таму што сёння, як ніколі, мы павінны быць разам. І вось гэтая лучнасць, адзінства біскупаў
уметь смело назвать тое, что чорнае, чорнае, белае, что белае. Мы павінны сёння зняць ружовыя акуляры і сказаць, што, так як кажуць біскупы, што грамадска-палітычны крызіс ён ёсць, і ён паглыбляецца. І чым далей мы будзем адцягваць вырашэнне гэтага пытання, тым больш праблем будзе мець наша бацькаўшчына. Вось. Сапраўды, мітрапаліт ужо 3-й месяц застаецца на выгнанні, трэба называць усё сваімі словамі. Вось. Ён адчувае сябе добра фізычна, маральна і псіхалагічна, канешне, ён прыгнечаны, таму што ён хоча быць тут разам са сваімі вернікамі, разам са сваёй пастваю. Вось. І гэта для нас вельмі важна, каб наш мітрапаліт быў з намі. Да сённяшняга дня мы не атрымалі аніводнага яснага тлумачэння, бо яго не можа быць. Вось. Што датычыць біскупа Юрыя, і гэты зварот таксама вельмі важны, таму што ён паказвае, што біскупы нашы, яны як адно цэлае, яны кажуць пра адны справы, яны кажуць пра тое, што неабходна спыніць насілле, пра тое, што павінны быць перамовы. Яны заклікаюць вернікаў да малітвы. Гэта вельмі важна. І сапраўды да біскупа ён сам не хадзіў, напрыклад, я ведаю, отец Сергей Лепін, яго выклікалі у РОВД, ён хадзіў, а біскуп запрасіў, то есть яны прыходзілі да біскупа, таму што яны не маглі напісаць пісьмовую такую позву, каб ён мог прыйсці. Вось. І яго папярэдзілі, што будзе адбывацца лінгвістычны аналіз тых слоў, якія ён напісаў, і магчыма ўзбуджэнне крымінальнай справы. Вось. Біскуп адчувае сябе добра, і яго такое станоўчае настаўленне, калі ён кажа, што, ну, прабачце, але ў Беларусі мы сёння бачым яўны пераслед і рэпрэсіі, якія сёння адбываюцца таксама на нашай бацькаўшчыне і супраць касцёла альбо супраць тых людзей, якія, ну, неугодныя. Вось. Таму вельмі непростая справа, але трэба ведаць, што зразумець нам усім, што гэта вызначальны час. І сёння вельмі важна, каб мы будавалі нашу бацькаўшчыну на моцным фундаменце. Сёння мы бачым, як аб'ядноўваюцца людзі. Гэтым захапляюцца біскупы, і ў сваім звароце таксама кажуць, што мы павінны быць падтрымкаю адно для аднаго. Вось. І выпрабаванні ёсць, і я думаю, што кожны, асабліва веруючы чалавек, гатовы да гэтых выпрабаванняў, і мы молімся аб тым, каб як найхутчэй, канешне, спынілася тое, што адбываецца, каб мы маглі сапраўды развівацца як адзінае грамадства, як непадзеленае, пра гэта таксама кажуць біскупы. І, ну, гэта вельмі балючыя пытанні, і, канешне, мы павінны ўмець супрацьстаяць гэтаму злу, перш за ўсё духоўна, нашай малітвай. Гэта наша заданне. І тое, што ўцягваюць касцёл у гэтыя палітычныя гульні, гэта нікога не здзіўляе, але таксама мы не будзем паддавацца на тыя правакацыі, якія сёння рознага кшталту ёсць. Ці ў дачыненні да біскупа Юрыя, калі яго спрабуюць справакаваць, ці ў дачыненні да ксяндза Вячаслава Барка, якога таксама выклікаюць у розныя інстанцыі. Вось. Заданне касцёла, як заданне любой рэлігійнай арганізацыі, гэта казаць праўду. Калі мы бачым, што робіцца неправда, мы павінны пра гэта казаць, інакш мы становімся саўдзельнікамі. Ksiądz Юрый, айцец Александр, вось наконт таго, ці трэба казаць праўду, ці ўвогуле праваслаўная царква і каталіцкі касцёл павінны даваць ацэнку падзеям, якія звязаныя з палітыкай у Беларусі. Мы запыталіся сёння ў жыхароў Менску, давайце разам паслухаем, а потым вернемся да нашай размовы. У костела своя точка зрения, как бы с народом, а позиция православной церкви, она идет государственной стороны. Они повинны не влазить в это дело, вот и все. Инициативу на себя не брать, в политических вопросах. Церковных, да.
Церковь должна быть с людьми, с народом. Соответственно, все переживания народа должны как-то откликаться. Соответственно, и в словах, в действиях церкви. Церковь обязана даже внушать, содействовать вот этим за порядок. Тут на самом деле дело каждого, каждой организации. И церковь — это тоже своего рода организация, поэтому если хотят, то да. Нет, то пускай сидят, как и некоторые люди, и ничего не делают. Все слои населения как-то реагируют на происходящую ситуацию в стране. И я считаю, что церковь — это не исключение, и костел. Все должны сейчас высказываться насчет этого, потому что то, что происходит в нашей стране, это беспредел. И я считаю, что в каждой сфере жизни, что в церкви, что в медицине, что в школах, все должны высказываться, чтобы это поскорее закончилось. Потому что политический кризис нужно преодолевать. А президента надо отлучить вообще от церкви. За все его преступления. Айцец Александр, вось такія ёсць меркаванні нашых жыхароў сталіцы. Аднак вось таксама спрабавалі мы запрасіць і прэсавага сакратара, аднак нам сказалі, вось такая неафіцыйная была інфармацыя, што з недзяржаўнымі медыямі не кантактуе прэсавы сакратар, а вось прэсавы сакратар касцёлу ёсць з намі на сувязі. Можа, ўсё ж такі варта таксама і, каб праваслаўная царква больш яскравую пазіцыю займала. Я не могу отказывать за то, что там як они отказывают. Я думаю, что это, такая установка, я ж кажу, что кіраўніцтва церкви фактично пошло на такой хаўрус з уладай. Калі митрополит Павел яшчэ хістаўся так, і нават гэтае хістанне было поставлено яму, абвінавацілі яму гэтым, то гэты новы для таго і пастаўлены, каб быць з уладай. Але я кажу вам, что церква — это не только митрополит, и может зусім не митрополит. Митрополит — это сам по себе, а церква сама по себе. И церква своим жыццём живе, и в этом житті есть розное, и зараз все больше люди разумеют, что церква не может оставаться сбоку, коли порушаются моральные некие нормы, насилие, коли заповеди нават тое, што хлусня у нас повсюду, гэта ж не уже свидетельство, такая нават заповедь ёсць. Так что я думаю, что церква павінна даваць моральную оценку, не палітычную, а моральную оценку тому, что адбываецца у краіне і сярод людзей. Айцец Александр, дзякую. Вось хацеў бы яшчэ ксяндза Юрыя запытацца. Ўсё ж такі бачым, якія рэпрэсіі спаткалі каталіцкі касцёл. Можа, ўсё ж такі варта было больш мякка недзе штосьці гаварыць. Касцёлы ж будуюцца, касцёлы не зачыняюць, як у савецкі час. Можа, не варта было так адкрыта абвяшчаць праўду? Ведаеце, пазнайце праўду, і праўда вас вызваліць, чытаем у Святым Пісанні. Трэба разумець, што касцёл, як і царква, калі казаць пра установу, канешне, ёсць адміністрацыйны рэсурс, які адказвае за тое, каб царква функцыянавала. Кажучы пра касцёл, пра царкву, вельмі часта мы таксама ўзгадваем тыя прыгожыя будынкі, якія нам засталіся ў спадчыну, якія зараз будуюцца. Але мы заўсёды павінны памятаць, што і касцёл, і царква — гэта таксама людзі. І калі мае вернікі спавядаюцца ў мяне, і яны маюць трывогу, я не магу іх пакінуць, я пастар, я святар, які павінен быць з людзьмі, які павінен даць ацэнку, маральную ацэнку, я згодны таксама з гэтым. Вось, касцёл не займаецца палітыкай. Заданнем касцёла гэта абвяшчаць Евангелие, абвяшчаць добрую вестку. А калі мы будзем маўчаць у дадзеным выпадку, пра якую добрую вестку мы можам казаць? Чытаючы Святое Пісанне, вельмі яскрава мы бачым, калі мы маўчым, калі здзяйсняецца грэх, мы становімся саўдзельнікамі. І тая невінная кроў, якая проліваецца, мы чытаем, што яна крычыць да Бога. Яна крычыць. Мы калі бачым той выпадак, калі брат забівае брата,
яго крові крычаць да мяне, прарываецца ўвесь род. І мы павінны пра гэта казаць нястомна, і таксама мы павінны падтрымліваць нашых вернікаў, якія ўсё больш і больш трапляюць у вязніцу, з якімі з блізкімі суперажываеш, з імі разам молішся. Вось. І сёння вельмі важна, каб мы таксама памяталі, што найбольшае праяўленне Божай міласэрнасці сёння над нашай бацькаўшчынай, над зямлёй нашых айцоў. Таму што многія кажуць, а дзе Бог у гэтым? Чаму ён маўчыць? Чаму, калі робіць такое беззаконне? Бог дае нам шанец, каб мы маглі выправіць тое, што за столькі пакаленняў, 75 гадоў ваюючага атэізма, 26 гадоў вось гэтага барахтання у якіхсьці савецкім мінулым, вось, у гэтай ідэалогіі мы сёння бачым гэтыя плёны, што чалавек — гэта не асоба, чалавек — гэта раб, да? Які павінен толькі працаваць. Да, прабачце, што я проста вельмі перажываю. Дзякую вам вялікі. Дзякую таксама вам, айцец Александр. Ксёндз Юрый Санько, прэс-сакратар канферэнцыі каталіцкіх біскупаў, а таксама праваслаўны святар айцец Александр Шарамко былі маімі і спадарства госцьмі. Дзякую вам вялікі, шаноўныя святары.